Вітаю ўсіх, гэта падкаст «Крытычны стан», у якім мы размаўляем з былымі палітвязнямі і палітвязанкамі пра ацэнку ўзроўня медычнай дапамогі ў зняволенні. І сённяшні наш суразмоўца – гэта былы палітвязень, грамадскі дзеяч Кім Самусенка. Першае пытанне, Кім, да вас, яно такое. Колькі год вы адбывалі пакаранне? 5 год, 4 месяца и 15 дзён. Я уже так здесь посидел, просто полечу, неяк, так, 5, амаль 5,5, як я звычайна так кажу. Да. Як вы ацэньваеце агулам вось медычную дапамогу ў калоніі, дзе вы адбывалі пакаранне? Як? Я б ніколі ў жыцці не пайшоў у такую багацельню лічыцца. То есть, як? Зразумела, што памерці там, не тое, што складна, але яны глядзяць, каб ўжо зусім не паміралі. Бо ім за гэта трэба пісаць паперачкі, неяк справаздачвацца, то есть прыязджаюць следакі, калі хтосьці памірае, то есть для іх там альбо нейкія траўмы такія даволі. А для іх гэта гемарой, таму яны, канешне, не даводзяць да таго. Але калі яны бачаць, што можна штосьці не рабіць, то яны не робяць. А калі яны бачаць, што можна неяк гэта адкласці да моманта, калі чалавек проста выйдзе на волю, і па сутнасці не важна, што з ім будзе, то яны так і будуць рабіць. Ёсць, канешне, там некаторыя зняволеныя, якія даўно сядзяць, якіх даўно ведае адміністрацыя, не па палітычных пытаннях, якія, канешне, яны маюць нейкія кантакты, яны могуць пайсці, пажалавацца, і таксама гэта нікаму не трэба, таму ім будуць дапамагаць. Зноў-такі гэта не тое, што ты прыйшоў, тебе дапамагаюць. Звычайна гэта ты прыйшоў, тебе паспрабавалі неяк гэта адфутболіць, ты пачынаеш качаць, так, на зоне кажуць, і калі ўжо там гэта медыкі бачаць, што гэта такі, які можа там пайсці потым пажалавацца, яны ўжо пачынаюць неяк прыслухвацца. Рэальна, мне цяжка гэта назваць нейкай там рэальнай дапамогай. Пытанне асноўнае зноў-такі ў арганізацыі. Все бегают, все стаміўшыся, заўсёды бардак, і ад этого ніхто нічым не хоча займацца. То есть, притым, трэба адзначыць, што ўсё залежыць яшчэ і проста ад настроя лекара, ад персанальнага, то есть, падыхода лекара, то есть ёсць розныя лекары. Некаторыя з лекараў яны ведаюць зэкаў, там проста нават у твары запомнілі, ім чамусь ён больш прыемны, яго яны выслухаюць. А другі, які там можа быць у горшых умовах, але вось ён так фізія не падабаецца, то всё ідзе, не дуры галавы. Ёсць, конечно, там цэлая плеяда такіх зэкаў, якія прафесійныя тыпу косары, якія кожны дзень ходзяць у гэтую медчастку, іх таксама ведаюць добра. І ўжо гледзячы ад таго, які гэта зэк там, ці пойдзе ён жалавацца, ці попросіць кагосьці з родных жалавацца ў дэпартамент, ад гэтага, то есть его альбо пінаюць, альбо, такі, халера, з табой трымае бальнічны, да галоўнае проста не прыходзь сюды. Асноўнае, што, конечно, все зроблена праз дурны падыход, і прытым не хапае ўсяго, як заўсёды. То есть, па сутнасці, гэта калькаванне такое больш кантрастнае ўсёй нашай там дзяржаўнай сістэмы. Трапіць, напрыклад, да лекара у пятнашке, гэта апошнім часам гэта проста квест такі. То есть, там на атряд па 5 чалавек можна запісацца да тэрапеўта, напрыклад. А першая кропка ўвахода, калі ў цябе штосьці, гэта тэрапеўт. Окей, сшытак ляжыць у атрадзе, калі чалавек ходзі на промзону, і ён прыходзіць, там уже 5 чалавек запісаны. Прытым запісаны ты, хто заўсёды сядзіць на бальнічным у атрадзе. Таму што у іх там, хтосьці хворы яшчэ заехаў, там шмат жа наркаманаў, шырока кажучы, ёсць все гэтыя хваробы, якія там ідуць звычайна цэлым, то есть цэлым такі стос хвароб. Ось, ты можаш па сутнасці папрасіць там, каб цябе прасунулі, бо это. Але ніхто не ведае, ці пойдзе гэты жалавацца, сказаць, што пойдзе да мяне прыдзяты стан, мяне стаўленне, да мяне прыдзятае стаўленне, мяне не пускаюць да медыкаў. А хто возьме на сябе такую адказнасць? Ніхто. І такі замкнутае кола, што не зусім зразумела часта, як трапляць да медыкаў, калі трэба. То есть я, шчыра кажучы, я проста паглядзеў на гэта,
і перастаў туды хадзіць за выключэннем, калі там альбо самі вызывалі, гэта там прышчэпкі, флюараграфія, як у нас любяць рабіць флюараграфію. Яны чамусьці, мне здаецца, што яны проста гублялі рэзультаты, вынікі этой флюараграфіі. Таму, здаецца, раз на паўгады трэба, але большасць ужо ныла, што раз на 3 месяцы ім робіць гэтую флюараграфію, возіць, там кабінет ёсць, чаму ніхто не ведае. То есть я сидел там, дядьку одного, и он захворел на... Что с там с легкими было? Там, его свозили на флюорографию. Потом в перерыве, покуль он хворел, его свозили на еще одну флюорографию, потому что там уже по графику подошла его черга. А потом он пришел, и праз день его еще раз запросили на флюорографию, потому что ему треба проверить уже на закрытие этого больничного. То есть он за месяц 3 разы сходил на флюорографию. За месяц. За месяц. І ён пачынае там ругацца, што навошта мне гэта все разумеем, што это пофіг, там зараз тэхналогія такая, што гэта ўжо не страшна. Але на халеры. А ему, то есть ругацца не даводзіцца, таму што то есть усе, хто там ці лекары, ці менты, якія чуюць, што пачынаюць з імі ругацца, яны уже не чуюць, што ім кажуць, яны пачынаюць так з пазіцыі сілы падыходзіць. То есть асноўная праблема, конечно, як звычайна, просто бардак. Все разумеют, что отказности нести не доведется. Это первое. По-другому, конечно, великим таким моментом является то, что абсолютная большасць, можа нават усе, бо гэта так скрывалася, але збольшага ведаюць, хто працуе ў медчасткі, гэта родныя тых, хто працуе у зоне у самой, ахоўнікамі, аперамі там і іншае. То есть там такое кумаўство, яно вельмі развітае. Зноў-такі, яно зразумела, хто яшчэ туды пойдзе працаваць. Заробкі невялікія, кантынгент даволі своеасаблівы такі. Умовы далёка не самыя прыемныя. Людзей не хапае, плюс яшчэ момант, конечно, у тым, што асноўная частка супрацоўнікаў гэта жанчыны, і яны час выпадаюць у дэкрэт, і месца за імі захоўваецца, на іх месца нікого взять нельга, потому што яна ў дэкрэце, а суадносна было 3 тэрапеўта, стала 2 тэрапеўта, таму што адна ў дэкрэце, і грашэй, там бюджэта на взять кагосьці на замену немагчыма. То есть, окей, яны там в тэорыі, может быть, могуць, але хто? Гэта прыйдзе нейкі там па размеркаванню малады супрацоўнік, і потым яны ж яе не звольняць. У бюджэце няма гэтай пазіцыі. Таму, конечно, гэта все бедова. Яшчэ узнікла праблема вялікая, рэальная такая праблема. Калі я заехаў толькі ў зону, можна было атрымліваць, то есть родзіш тебе перадаюць лекі, ты ідзеш, пішаш заяву, прашу, каб мне дазволілі прыняць ты лекі. То есть там асноўныя, не нейкі спецыялізаваны, але там уголь, нейкі там абезболіваючы, такія асноўныя рэчы, якія просто каб под рукой былі. Па сутнасці, іх можна было, ты напісаў заяву, яны прыехалі, ты прыйшоў, забраў іх, яны ў цябе з сабой. То есть гэта было парушэнне, але па сутнасці на гэта закрывалі вочы. То есть все разумеюць. Таму што афіцыйна у нас доўга не было нідзе прапісана, дзе можна захоўваць лекі. Толькі ў кішэні, але многа лекаў з сабой насіць таксама нельга. Все в шафе захоўвалі, і пытанняў не было, таму што все нармалёва падыходзілі. Потым адбылася цікавая гісторыя, што нейкія там наркаманчыкі маладыя, яны лекі, якія атрымлівалі па рэцэпце, псіхатропы, яны іх неяк пазбіралі, там нехта штосьці там абмяняў, сабралі сабе коктейлю такого-то, закінуліся там, і адного знайшлі ў шафе, здаецца, ноччу, другі там просто ляснуўся снары, і пасля гэтага просто забаранілі гэтыя лекі, якія тебе дасылаюць, браць і захоўваць. То есть можна толькі кожны раз, калі ў цябе штосьці адбылося, ты мусіш ісці да лекара, каб ён напісаў, дазваляю яму взять там актывіраваную угля, умоўна. То есть і ты атрымліваў не пакунак, а там 10 таблеток. Конечно, это просто безглуздасць. Я, напрыклад, все мои лекі як так ляжалі, я больш ніколі за ім не хадзіў, бо у чым сэнс? І суадносна трапілась такая сітуацыя, што каб проста звычайныя нейкія лекі атрымаць, ты мусіш запісацца да доктара, да тэрапеўта альбо фельчара, прыйсці, адстаяць там лютую чаргу,
зайсці, словіць его, трапіць на прыём, каб ён тебе напісаў, што о, можна забраць там нейкі парацетамол, умоўно, там, ці ножку якую-нибудь. Ісці да лекаря, атрымліваць гэтую, то есть ён там пісаў такі рэцэпт на некалькі дзён, і вось ты уходзіш у сталовую, там такое акенце, і ты вось туды суеш гэтую паперку, і тебе даюць твою норму гэтых лекаў. Конечно, гэта просто зроблена все с максімальнымі кастылямі, і ну, карыстацца гэтым, ну, я не ведаю як, калі ты не хочаш з глузду з'ехаць. І зноў-такі гэта вельмі сильно напружила сістэм, таму што раней людзі хадзілі ўжо з, ну, просто баліць галава, з'еў эту таблетку і ўсё. Там зуб баліць, закінуў таблетку, чакаеш, пакуль трапіць, там вырваць гэты зуб. Трапіш. Зараз, ну, людзі з любого чиху ідуць, типу, а ёсць людзі, якім трэба, у любым выпадку трэба лекі прымаць, там ціск, штосьці яшчэ, і вось яны, як на катаргу, раз на тыдзень ходзяць туды, чакаюць прыёмы, каб выпісаць проста лекі, ось, і іх забраць. І зноў-такі, ну, я не ўпэўнены, ці пасля гэтага выпадку, ці проста ўжо паралельна ў рамках закручвання гаек адбылося наступнае, што калі фармальна лекі мусяць быць у калоніі, то ты не маеш права гэтыя лекі замаўляць, каб тебе даслалі. Але тыя лекі, якія выпісвае калонія, час ад часу яны скончваліся ўжо летам. І ўжо з лета да зімы гэтых лекаў проста не было. А замовіць ты не можаш, таму што яны афіцыйна прыходзяць у калонію, значыць, такі нельга было, ну, калі вам трэба, то вам калонія даст. Конечно, все дзіўна просто працавала. Отдельное пытанне, это дантыст, да якого там записываться на полгады. Там самае смешнае было, калі я ўжо вызваляўся, што дантыстка гэтая, яна шмат каму парабіла часовыя пломбы, нешта такое, запісала іх на 3 месяцы наперад, а там, каб першы раз трапіць, трэба за паўгады запісацца. Ну, калі ты нейкі там круты актывіст, вось просто. Вось ты можаш трапіць, зробіць там нешта, а вось тут трэба забіваць гэты нерв, там высверлять, пакладуць гэтую атруту, і праз 2 месяцы тебя запішуць неяк, і вось яна так позапісала людзей і просто звольнілася. І все, і дантыста няма ў зоне. І людзі, вось я сам персанальна ведаю людзей, якія хадзілі, а ў меня вось часова ты мне лекі паклалі, а што мне цяпер рабіць? Ну, мы не ведаем, шукаем. Ось, прыкладна так. Кім, скажыце, а як змянілася ваше здароўе падчас знаходжання ў зняволенні? Шчыра кажучы, мне тут пашанцавала, ну, то есть, может быть, там, адносна добрая генетыка, у меня нічога не павылазіла такого нешта хранічнага. То есть, ёсць моманты ад затрымання, ну, то есть, просто травмы, якія нанеслі ў час затрымання, яны, ну, все, яны сталі ўжо там, я з імі жыву, то есть, таму што зноў-такі там з тым же коленам, напрыклад, я да лекара трапіць не мог, мне так, ну, баліць, иначе ібупрофен, как бы, і все. Ну, то есть, таму... Дапамагала? Ну, яно баліць ад ібупрофена трохі менш, чым проста баліць. Ну, да, можа быць, гэта ў чымсьці дапамога. Ось, таму... А штосьці мацнейшае за ібупрофен? Ну, калі пачаць там ужо крычаць і казаць, што я не магу хадзіць, то, ну, можа быць, ну, хутчэй за ўсё тебе, конечно, зробіць гэта там нейкі укол. Ну, не, я хадзіць мог, да, там час ад часу, калі там надвор'е дрэннае падкульгаўваў, ну, ось, не так все страшно, і то есть так настолькі не хацелася з імі камунікаваць, што думаеш, а лепей я патрываю, чым ісці, і это... Ну, вось, мне дрэнна, да, дапамажыце мне. Все роўна ты нічога не даб'ешся, ну, а яны могуць толькі там, вось, часова неяк там дапамагчы просто сняць сімптом. То есть все роўна ведаеш, што окей, там некалькі дзён патрываю, там надвор'е зменіцца, ну, і все, яно просто будзе балець, але як звычайна, там не мацнее. Мне пашанцавала, я нават все свае зубы вывез. То есть, да, там 5 пломб давялося паставіць, але большасць, ну, губляла значна больш. Ставілі пломбы такім жа чынам, як і вось РСП? Не, я ўжо на волі ставіў. Там я свае зубы я бы ні ў якім разе не панёс туды, таму што я баюсь, што гэта было б нават горш для зубоў. То есть я такі, окей, там здесь у меня уже там это я могу до десны достать здесь, но окей, мне засталося там по паўгады сидзець, там ці год сидзець, патрываем, паглядзім. Ну, здаецца, ну, вывез усе, то есть это я уже на волі вырашаў пытанне.
Былі такое, то есть яно хутчэй сітуатыўнае, нічога не стала хранічным. То есть былі праблемы з ціскам, былі праблемы з, мне здаецца, што з сасудамі нейкія, то есть былі галаўныя болі лютыя, то есть і мігрэні, не ведаю чаму, то есть можа результат затрымання, можа яшчэ вынік чагосьці, то есть былі перыяды, калі было зусім дрэнна. Але все прайшло, то есть быў там сітуатыўны ацід, бо ты заўсёды дуе, просто заўсёды дуе, но узімку акно адчынена, дзверы адчынена, ты спіш мон галавы у гэтае акно. Конечно, ця працягвае як можа. Недахоп вітамінаў, конечно, просто люты, таму што зноў-такі вітаміны можна туды засылаць, але толькі 2 віда нейкія самыя такія простыя, і зноў ідці атрымліваць гэтыя вітаміны, і шмат хто просто здаецца, бо все роўна гэта неякасныя, то есть не добрыя вітаміны, гэта просто звычайны плацэба ў каляровых гэтых, таму сэнсу ў гэтым не бачылася ў усялякім выпадку. То есть таму, што куль было сеза, там лягчэй было, то есть там заходзілі вітаміны, і рэальна как бы гэта падтрымлівалася, то есть всякія там омега-3 і іншыя, то есть просто гэта вельмі дапамагала. В зоне гэта ўжо ўсё недасяжнае. То есть там ёсць некаторыя людзі, якія могуць пайсці не палітычныя 100%, пайсці дамовіцца, каб ты, хто спортам у першую чаргу займаюцца там, каб ім дазволілі. Але гэта такі хай хадзіць, так кланяцца, это дазвольце мне атрымаць тое, што просто звычайнаму чалавеку патрэбна, так непрыемна, таму шмат каму просто, як кажуць, западло. Але гэта ж здароўе. Так, але ісці ў гэты бруд ныряць, каб... Атрымліваецца як бы зноў так здароўе, час, і яно пераважае ўсё-такі час. Не толькі час, персанальнае пачуцце годнасці. То есть ты калі ідзеш прасіць, ты ўжо ў прыніжаным такім стане, да, ты просіш, прытым ты просіш не штосьці сверх таго, а просто дайце тое, што нармалёвае, і шмат каму гэта просто непрымальна. То есть не тое, што звярнуцца можна, то есть не вось гэтай тыпу там блатныя ноткі, но пытанне ў тым, што ты разумееш, ты згубіш час, пачуеш, як з цябе пакпяцца, это з таго, што паміраеш, а што, это не трэба было, выходзіць чаго-то. То есть не факт, што штосьці атрымаецца, то есть выйдзеш як у лайно акунуты з гэтай сустрэчы. І нават калі атрымаецца, гэта яшчэ будзе там, ты згубіш шмат часу, шмат нерваў, і не факт, што пакуль там ты ж вітаміны да сябе дайдуць, іх не забароняць выдаваць. І ты такі, не. Вось акрамя тых прыкладаў, якія вы ўжо навялі, мне б хацелася спытаць, ёсць нейкія яшчэ прыклады, я не ведаю такіх, нейкіх жудасных гісторый з атрыманнем медычнай дапамогі? З жудаснымі нейкія такія умоўна смешныя гісторыі. Ёсць непрыемныя, то есть, напрыклад, вось у нашым атрадзе сядзеў чалавек, ён інсульт атрымаў яшчэ дагэтуль. І ён у выніку памёр, таму што яго закрылі на ШИЗА, яму там стала дрэнна у нейкі раз, але яны думалі, што ён проста рэпеціруюць, як кажуць там. І ў выніку там, калі ўжо зусім дрэнна было, яго толькі забралі ўжо на медчастку, а тут ужо на скаряке вывезлі, і все, ён больш не павярнуўся. Вось у меня было на ПКТ цікавая гісторыя. Дед один, он отвратный дед, тому как бы мне морально, то есть он столько нервов съел, как бы мне, что, то есть плюс он еще россиянин. Але он упал у душа и сломал ключицу, а высветлілі гэта толькі праз тыдзень, калі ён зусім ужо пачаў гэта. А ён весь гэты час і прыбіраў камеру, это з сламанай ключыцай, а ему казалі, не тры галавы, на цябе ібуправен ідзі. Вось. Зноў-такі, пытанне ў тым, што калі ён быў там трохі іншы чалавек і пачаў бы ўжо там, прыйшоў бы там на абход прыходзіць кіраўнік калоніі альбо зам калоніі, ён бы пачаў, казаў, што рука не падымаецца, все дрэнна, да, то есть можа, хутчэй за ўсё ён бы раней, але ён так трываў, то есть ён такі вясковы мерзкі дзед, сеў за тое, што кідаўся каменямі ў дзяцей.
Ось, ну прям такі это. Ось, і ось бубнеў, але трывал. То есть, і потым ўжо выклікалі, калі ён на праверкі не смог падымаць руку, каб гэта, ну, то есть, каб на расцяжку стаць. Ну, яны падыходзяць так, ну, не трэба зэку, значыць, і нам не трэба. А ёсць прыклады наадварот нейкіх добрых гісторый? Ёсць, ну, на мой погляд, то есть ты ніколі не будзеш ведаць, і паставілі да цябе просто так добра, ці гэта штосьці адбылося. Ну, я ведаю, напрыклад, выпадкі, калі умоўна чалавека, якого хацелі, напрыклад, закрыць ШИЗА, знаходзілі тэмпературу, якой ён не адчуваў. Такія прыклады. І гэта не правіла, і ніхто не ведае, чаму так адбылося, але... Збег абставін. Да, то есть можа быць просто... То есть оно может быть і ў іншы бок, што у лекара канкрэтного, які там яго аглядаў, ёсць прэтэнзіі канкрэтна да этого там супрацоўніка, які яго прывёў. І он просто, вось, каб зрабіць таму гадасць, зрабіў добра гэтаму. Такое магчыма. Ну, гэта не як правіла. То есть бывае такі моманты, што ось чалавек прыйшоў з нейкай хваробай, у іх там нейкая хімія адбылася з лекарам, і лекару просто цікава, каб ўсё ж таки, цікавая штука з этой хваробай, трэба неяк ўсё ж таки дарабіць, давесці да справы. Ну, якая падстава? Ну, просто чалавеку стала цікава. Збольшвання, хутчэй негатыўныя прыклады. Зноў-такі, то есть тут не хочется там дико там хаяць менавіта гэтых супрацоўніц. То есть так арганізавана сістэма, а не яны, ну, то есть яны розныя, і яны по-рознаму ставяцца, і час ад часу яны, конечно, дазваляюць зусім тое, што не можа дазволіць сабе медык, але збольшага там сказаць, што вось яны атратныя людзі, таксама не даводзіцца. Але та арганізацыя сістэмы, якая ёсць у калоніі, яна не дазволіць нікаму ніколі вось просто замяні всех на новых людзей. Не, яно не спрацуе. То есть пытанне у іншым, бо окей, у тебя там запісана, ну, умоўна, у тебя по раскладе по 5 хвілін на чалавека, людзі розныя, людзі некаторыя, ну, все ж таки кантынгент, ён за 5 хвілін просто не сможа сфармуляваць, у чым яго праблема, таму што ён каснаязычны. То есть і таких шмат, бо, ну, гэта там 205-й класічны крадуны, там куракрады, як мы іх называлі, то есть такія вясковыя бухары, які там скралі, ну, реально нейкую фігню уже 5-й раз, его все ж таки пасадзілі. Прытым ён камунікуе толькі на трасянкі, там бачу некаторых зусім таких там з Палесся, які такая палеская гэтая гаворка, ну, і палова атряда просто не разумела, што ён кажа. Тут зараз будзе такі умоўны топ-3 галоўных праблем. І першая, вось, я б хацела ад вас пачуць, якая галоўная праблема нумар 1 у тэме аказання медычнай дапамогі зняволеным у Беларусі? Агулам па сістэме ці 15-кі? У 15-й калоніі. Ну, на мой погляд, тое, што я распавядал, што яны самі себе, так бы мовіць, стрэлілі ў ногу, забраўшы магчымасць зэкаў мець базавыя прэпараты. То есть гэта просто, ну, зрабіла так, што ў іх там палова людзей, якія кожны дзень прыходзяць, набіваюць гэтую клетку, яны прыходзяць просто таму, што ім трэба нейкая лухта. То есть яны самі сабе дадалі працы, я не ведаю, хто гэта вырашыў, яны ці ў дэпартаменце. Ну, калі мы кажам не пра агульную сістэму, не пра стратэгічныя, а пра тактычныя пытанні. Другі момант, канешне, гэта іх проста не хапае. Зараз там, окей, стала менш насельніцтва ў зоне, то есть там менш за 2000, 1700, штось такое. А я прыязджаў, было 2,5, здаецца. То есть і гэта ўсе, большасць з гэтых людзей, яны маюць хранічныя захворванні. Вырашыць як гэта, ну, немагчыма. Ну, і, ну, трэцяе пытанне, канешне, ну, такое ўжо больш агульнае, гэта, на мой погляд, рэальна мусіць быць медычная частка аддзеленая ад кіраўніцтва калоніі. То есть кіраўніцтва не мусіць мець магчымасці ўплываць на стаўленне да канкрэтных зэкаў. Типу, гэтаму дазволіць, гэтаму не дазволіць, гэтаму мы вывезем, таму што ён актывіст кудысь там на УЗІ, напрыклад, а гэтага не, таму што ён палітычны.
вось гэтага не можа быць, а гэта можна падзяліць толькі калі кіраўніцтва, ну, кіраваць гэтым всем будуць розныя структуры. То есть гэта мусіць быць тыпу пад кіраўніцтвам міністэрства аховы здароўя. Да, то есть яны мусяць быць падзелены. Конечно, гэта, на жаль, улічваючы агульную там гісторыю, наўрад ці будзе працаваць. Ну, але як падыход гэта мусіць быць такое, што вось доктар сказаў, што гэтага чалавека трэба лікаваць, а не гнаць на промку. Всё. І каб не маглі ўплываць. Ну, гэта з такого ўжо больш глыбокіх пытанняў да сістэмы. То бок, калі казаць пра тое, што неабходимо ў першую чаргу змяніць, то, напэўна, вось тое, што вы апошняе сказалі. Альбо яшчэ што-небудзь ёсць. Ну, калі з стратэгічных пытанняў, ну, на мой погляд, конечно, просто дапусціць нейкую магчымасць, дадаць нейкую магчымасць прыватным спецыялістам трапляць і працаваць, бо дачакацца нейкіх там профільных спецыялістаў там амаль нерэальна. Шмат хто прыязджае, там няма акуляраў, ён не можа працаваць, таму што ён нічога не бачыць, але ў яго няма спраўкі гэтай, ну, даведкі аб тым, што і ён можа чакаць паўгады, пакуль прыедзе тыпу акуліст, каб проста атрымаць гэтую даведку о тым, што, ну, яму трэба акуляры, а проста акуляры не загоніш. Сам падыход, ну, зноў-такі, это людзі, якія жывуць у гэтым асяроддзі і ставяцца да кантынгента як да быдла. Ну, ось і як гэта змяніць? Можна па-рознаму падыходзіць, але, ну, гэта змяніць трэба. З іншага боку, конечно, это вялікая праблема. Кантынгент, ён, канешне, заўсёды будзе спрабаваць неяк ашукаць, ну, то есть там шмат махляроў, якія будуць шукаць нейкія варыянты там развесці гэтых медыкаў. І шмат хто з іх на гэта натыкаўся і пачынае как бы так ставіцца крытычна. Можа быць, гэта не нейкі мусіць быць там трэнінгі з псіхолагам ці штосьці, ну, людзі мусяць быць падрыхтаваны, хто там працуе. Ну і просто пашырыць, конечно, колькасць людзей, хто працуе. То есть таму што, ну, неадпаведная зусім. Я не ведаю, як у астатніх зонах на Пятнашкі просто рэальна не хапала гэтых лекараў. То есть не хапала просто прапускной магчымасці гэтай медчасткі. Дзякую вялікі, Кім, за гэтую размову. Да, нема за што.